Падчас сустрэчы кіраўніцтвам горада прапрацоўваюцца ўсе магчымыя накірункі ўзаемавыгаднага супрацоўніцтва. Цікавасць замежных гасцей выклікала сумеснае развіццё турызму, ахову здароўя, прамысловасці і іншыя накірункі. Мы надеемся, что мы сможем с городом Гомели развивать такие сотрудничества в такие сферы, то есть туризм, культуры, медицины, здравоохранения, и промышленности, и новые технологии, то есть и потерять тесные контакты, способствовать нашему дальнейшему сотрудничеству. Адміністрацыя і вядучыя прадпрыемствы горада прадэманстравалі патэнцыял і выгаду супрацоўніцтва з гомельскім рэгіёнам. Пагутарылі пра дасягненні і планы на вытворчасць.